Кандрат Крапіва, шляхі да ісціны, байка. Жылі ў суседстве два Іваны. Адзін мудрэц, шукаў ва ўсім пачатак і канец. Другі прастак, жыў проста так. Вось раз ідзе прастак з двара. Касцюмчык, гальштук, папяроска. «Куды?» – пытае цёзка. «Ды мне пора, вунь там, у скверыку, чакае чарнявая такая». «Я бо гляджу, надраю чуб. Жаніцца думаешь?» «А хоть бы и так». «Дык ты ж не знаешь, что такое шлюб». «Я по-вучонаму адказваць не бяруся. Як ажанюся, разбяруся». Прастак? Дык ён і ёсць прастак. А я хачу спачатку разабрацца. Цяжкая, праўда, праца, вунь, бач, колькі кніг. Усё пра шлюб сабрана ў іх ад самага Адама. Дык вось, мая праграма. Пакуль да сутнасці не дабяруся, не ажанюся. Ад першабытнай сям'і пачну. Ну-ну, жадаю поспеху. Табе таксама. Пакуль мудрэц, сабраўшы кніжак стог, і дзень і ноч над імі сох, пакуль дабраўся да матрыярхату, прастак прывёў чарняўку ў хату. Яшчэ прайшло мо год ці два, штудзіруе разумнік том за томам, трашчыць аж галава. А ўсё канца няма крыніцам невядомым. Раз, глянуўшы на свет, разумны аж здзівіўся. Сынок у дурня нарадзіўся. Ішлі гады сваёй хадою. Пад старасць наш мудрэц, абросшы сівою барадою, знайшоў такі пачатак і канец. Але на сівізну кудзелі, нявесты не глядзелі.